Ці заблокуюць у Беларусі YouTube? І што кажа новы міністр інфармацыі? 15 гадоў з дня выбуху ў менскім метро. Пытанні да гэтай справы застаюцца. І ўпершыню за паўстагоддзя людзі вярнуліся з палёту вакол месяца. На Белсаце навіны суботы. Я Олег Залевскі. Вітаю спадарства. І заклікаю падтрымаць гэтае відэа лайкам, калі вам бяспечна, а мы пачынаем. Новапрызначаны міністр інфармацыі Дмітрый Жук паразважаў, калі і пры якіх умовах у Беларусі могуць заблакаваць YouTube. Заява прагучала ў перадачы «Клуб рэдактараў», дзе сабраліся таксама кіраўнікі Белтэлерадыёкампаніі, Белта, праўладнага саюзу журналістаў ды Міністэрства культуры. Здесь вопрос целесообразности и эффективности. Если это будет угрожать государственной безопасности и интересам, то тут никто рассуждать не будет. Но с этой платформой нужно работать. И мы должны свои интересы очень четко отстаивать. Отстаивать всеми доступными мерами, способами. Но прежде всего мы должны думать о собственной безопасности и сохранении суверенитета. Вот этот критерий, он будет лежать в основе любого принятого решения. 3 красавіка YouTube выдаліў каналы Белта, а таксама ОНТ ды СТВ. Гэта здарылася адразу пасля выхаду ў эфір перадачы Рамана Пратасевіча, у якой той пагражаў журналістам беларускага расследавальніцкага цэнтру і апублікаваў асабістыя звесткі ягонага кіраўніка Станіслава Івашкевіча. Міністэрства інфармацыі і прапагандысты прыгразілі захадамі ў адказ, у тым ліку прызнаннем пляцоўкі экстрэмісткай. СТВ стварыў на YouTube канал «Дублёр», які таксама праз некалькі дзён выдалілі. А 9 красавіка Лукашенко звольніў Марата Маркава з пасады міністра інфармацыі, прызначыўшы на гэтую пасаду Дмітрыя Жука. Што менавіта сталася прычынаю гэтай ракіроўкі, незразумела. Выдаленне ж прапагандысцкіх каналаў з Ютубу Лукашенко назваў, цытата, «нядобрасумленнымі паводзінамі». Трагедыя, якая 15 гадоў таму скаланула ўсю Беларусь. Выбух на станцыі метро Кастрычніцкая ў Менску. 15 загінулых, сотні параненых. Хуткі арышт падазраваных і смяротныя прысуды. Але справа дагэтуль выклікае пытанні. Працяг тэмы ў нашым сюжэце. 15 загинулых и сотни пораненых. Теракт у Менском метро на станции Кастрычніцкая 11 красавіка 2011 года – одна з самых крывавых трагедий у истории незалежной Беларуси. Мы поднимались по эскалатору, произошел взрыв. Вот, и задымление, мы не можем выйти. Туда техника следует. Алло, скорую, пожалуйста. Станция метро Купаловская. А вы где находитесь? Открытый перелом. У женщины открытый перелом. На место здарэння, ды яшчэ і з 6гадовым сынам прыехаў Александр Лукашенко. Целы некаторых загінулых тады яшчэ заставаліся на платформе станции. У меня до сих пор очень много сомнений, то, что Лукашенко с ребенком пришел на это место, и это вообще вопиющий факт. В мире такого не было. Тэракт адбыўся на фоне моцнага эканамічнага крызісу, дэвальвацыі беларускага рубля, дэфіцыту валюты і многіх тавараў, ад цукру да бытавой тэхнікі. Да таго ж не спадала палітычнае напружанне. Усяго 4 месяцы мінула ад жорсткага разгону плошчы 2010. Групу ж па расследаванні тэракту ачоліў тагачасны намеснік генпракурора Андрэй Швед. Ужо на наступны дзень улады паведамілі пра затрыманне меркаваных выканаўцаў 25гадовых токара Дмітрыя Канавалова і слесара Уладзіслава Кавалёва. В связи с набором тех доказательств, которые были представлены и в уголовном процессе, и на этапе оперативно-розыскной деятельности, я могу в этом, так сказать, полностью быть уверенным в том, что Дмитрий Коновалов – это непосредственно исполнитель, непосредственный организатор. Адкрытым для грамадства застаецца пытанне, навошта быў зроблены гэты тэракт. У следчых дакументах значыцца вельмі агульная фармулёўка дзеля дэстабілізацыі абстаноўкі. На судзе ж Дмітрый Коновалов сапраўды віну прызнаў, але адмовіўся ад паказанняў і апошняга слова, што пакінула яшчэ больш пытанняў. Уладзіслаў Кавалёў на судзе не прызнаў віны. Ён заявіў, што раней зрабіў гэта пад ціскам следства.
Что если я нахожусь в этой клетке, это еще не значит, что я совершал это преступление. Ад затрымання да абвяшчэння выраку прайшло ўсяго некалькі месяцаў. Окончательно назначить смертную казнь, расстрел без конфискации имущества. Вырак агучаны 30 лістапада 2011 года. Пра расстрэл Кавалёва і Канавалова паведамілі праз 3,5 месяцы, 17 сакавіка 2012. Праваабаронца Павел Левінаў добра абазнаны ў справе. Праз некалькі дзён пасля выбуху ў метро яго затрымалі і нават спрабавалі абвінаваціць у арганізацыі гэтага злачынства. Ён кажа, што паспех у вынясенні і выкананні прысуду быў незразумелы, у тым ліку ягоным знаёмым, якія служылі ў праваахоўнай сістэме Беларусі. До расстрела многие из этой системы пытались меня убедить, что все-таки осудили тех людей, которые совершили якобы это действие. А после этого быстрого расстрела, да, говорили, да, что-то здесь не так. А почему это власти так поторопились? У гадавіну тэракту да беларусаў звярнулася Святлана Ціханоўская. Яна падкрэсліла неабходнасць поўнага, незалежнага і празрыстага расследавання. Алесь Яшченко, Белсат. І гарачая навіна. Амерыканскія вайскоўцы пачалі разміноўваць Хурмузскую пратоку і затапілі ўсе іранскія мінныя загароды. Прынамсі так заявіў у сацыяльнай сетцы Truth Social прэзідэнт Злучаных Штатаў. Паведамленні пра пачатак аперацыі прыйшлі адначасова з інфармацыяй пра пачатак перамоваў паміж Злучанымі Штатамі ды Іранам у Ісламабадзе наконт завяршэння вайны. Падрабязнасцяў пра змест перамоваў пакуль няма. У Угоршчыне тым часам ужо заўтра выбары, якія могуць вызначыць далейшы курс не толькі краіны, але і паўплываць на адзінства ўсяго еўразвязу. Як выглядае перадвыбарчы Будапешт і што кажуць выбаршчыкі у матэрыяле Алеся Сіліча. Угорскія СМІ пішуць пра рост падтрымкі новай апазіцыі вакол Петара Мадзяра і партыі Тыса. Паводле выдання Тэлекс, частка выбарцаў, асабліва ў гарадах, сапраўды шукае альтэрнатыву шматгадоваму кіраванню Фідэс. Упершыню за доўгі час у Угоршчыне з'яўляецца апазіцыйная сіла, якая здольна акумуляваць пратэставыя настроі. Тым часам па дарозе з аэрапорту Будапешта ў цэнтр дзесяткі білбордаў з Віктарам Орбанам, а побач плакаты, дзе апазіцыйны палітык Петар Мадзяр разам з Уладзімірам Зяленскім. Надпіс просты і жорсткі, небяспечная, спынім іх, Фідэс. Мадзяр – галоўны новы апанент улады, і менавіта яго ў гэтай кампаніі спрабуюць паказаць як пагрозу. Я пагаварыў з вугорцамі на вуліцы, і амаль усе, з кім я размаўляў, і маладыя, і старэйшыя, даволі адкрыта крытыкуюць Віктара Орбана. Чаму я буду галасаваць за партыю Тыса? Таму што ўжо 37 гадоў ва ўладзе знаходзіцца Фідэс. Мы заўсёды чакалі, яшчэ з маладосці, калі ведалі Віктара Орбана на самым пачатку, што гэтая краіна будзе набліжацца да захаду. Але з часам стала відавочна, хоць мы і частка Еўропы, вельмі шмат, што ў краіне гэтаму не адпавядае. Я буду галасаваць за апазіцыйную партыю, бо тое, што адбываецца ў краіне апошнія 16 гадоў, вар'яцтва. І мне ўрэшце давядзецца з'ехаць за мяжу, калі нас выкінуць з еўразвязу. Што і здарыцца, калі Фідэс застанецца ва ўладзе. А я не хачу з'язджаць за мяжу. Я буду галасаваць за Орбана, бо Еўропе трэба заставацца спакойнай і бяспечнай. І Орбан якраз спрабуе гэта забяспечыць. Я думаю, што гэта будзе лёсавызначальнае галасаванне. Стаўка заўтрашняга галасавання не меншая, чым пытанне, ці будзе краіна належаць да ўсходу або да захаду. Кожны адчувае, што мы моцна зрушыліся не туды і значна аддаліліся ад еўрапейскіх каштоўнасцяў. Прыйшоў час вярнуцца. Я вельмі не люблю цяперашнюю ўладу на чале з Орбанам і Фідэс. Я думаю, што яны літаральна разбураюць краіну. Бо калі я была малая, у нас яшчэ быў іншы кіраўнік дзяржавы. І з таго часу, на мой погляд, сітуацыя ў краіне пастаянна пагаршаецца. Я хачу, каб з'явілася нехта, хто здолее забяспечыць адраджэнне і рост Угоршчыны. І я думаю, што гэта будзе Петар Мадзяр. Я буду галасаваць заўтра за апазіцыйную партыю Тыса. Так, і прычына ў тым, што, на мой погляд, мы ўжо дастаткова пажылі пры Фідэс. І, як мне здаецца, усе разумеюць, што сітуацыя робіцца ўсё горшая і горшая.
Мы хочам заставацца часткай еўразвязу, таму будзем спадзявацца, што заўтра ўсё складзецца добра. Reuters піша, што гаворка ідзе пра выбар паміж захаваннем цяперашняга курсу і магчымай змены палітычнага балансу ў краіне. Брусельскае выданне «Палітыко» адзначае, што вынік гэтых выбараў будзе мець значэнне не толькі для самой Вугоршчыны, але і для ўсяго еўразвязу, бо Будапешт у апошнія гады часта выступаў з асобнай пазіцыяй унутры ЕЗ. Вугорскія медыі таксама падкрэсліваюць, што галоўнае пытанне гэтых выбараў не толькі ў асобах, але і ў кірунку развіцця краіны. Алексеевич Белсат, Будапешт, Вугоршчына. Сёння вялікая субота у вернікаў, што прытрымліваюцца юліанскага календара. Праваслаўная царква рыхтуецца святкаваць уваскрасенне Хрыста з мёртвых. У храмах праходзяць службы, падчас якіх згадваецца пахаванне Хрыста і адбываецца асвячэнне велікодных страваў. Вось як прайшла літургія ў беларускай праваслаўнай парафіі Канстантинопольскага патрыархату ў Вільні. Найдоброславеннейшую, славную владаркою нашою, Богородицею, и завсёды Девой Марыяй. Для хрысціян Вялікдзень – гэта наше ўсё. І гэта найвялікшая радасць перамогі Бога над злом, добра над злом. Гэта перамога святла над цемраю, гэта перамога жыцця над смерцю. Вялікдзень – гэта проста такая глыбіня радасці найвялікшай. І дзе б мы не былі, ці мы дома, ці мы асабліва, калі мы ў міграцыі, калі, можа, сутыкаемся з мноствам розных выпрабаванняў, калі мы святкуем Вялікдзень, калі мы натхняемся радасцю Христовай, то на усе нашы цяжкасці мы глядзім іншымі вачыма. Ныне во всяк час и на веки веки. Аминь. Христа з усіми вами. Сімвал беларускай дзяржаўнасці на выгнанні сёння адзначае юбілей. Івонцы Сурвіля, 90 гадоў. Яна ўжо амаль 3 дзесяцігоддзі ўзначальвае Раду БНР і застаецца адным з галоўных галасоў беларускай эміграцыі. Івонка Сурвіла ў дзявоцтве Шыманец нарадзілася ў Стоўбцах у 1936 годзе і праз 8 гадоў разам з бацькамі з'ехала ў эміграцыю. Спачатку ў Данію, а потым у Францыю, дзе скончыла філалагічны факультэт Сарбоны. Будучы на чужыне, яна дзесяцігоддзямі працягвала беларускую справу. У 60-х працавала ў беларускай рэдакцыі іспанскага радыё. Пазней пераехала ў Канаду, дзе ўзначаліла Беларускі інстытут навукі і мастацтва і стала старшынёй управы каардынацыйнага камітэту беларусаў Канады. Пасля катастрофы на ЧАЭС Івонка Сурвіла заснавала фонд дапамогі пацярпелым, які прыцягнуў сродкі на лячэнне і аздараўленне беларускіх дзяцей. З 1997 года займае пасаду старшыні Рады БНР. Рэдакцыя Белсату далучаецца да віншавання гаспадарыні Івонкі і зычыць ёй многія леты. Крочым далей. Экспедыцыя Артэміс-2 завяршылася. Астранаўты вярнуліся на зямлю. Карабель «Арыён» прывадніўся ў Ціхім акіяне. Экіпаж ужо праходзіць абследаванне. Чаму гэтая місія можа змяніць будучыню касмічных палётаў? У нашым наступным матэрыяле. Экспедыцыя «Артэміс-2» не проста гістарычная падзея, а пачатак новай эры асваення космасу. Гэта быў першы пілатаваны палёт на месяц часоў місіяў Аполлоў. За 10 дзён экіпаж абляцеў спадарожнік зямлі і ўсталяваў новы рэкорд. Аддаліўся ад нашай планеты больш чым на 400 000 кіламетраў. Далей чалавек яшчэ ніколі не залятаў. Місія «Артэміс-2» – гэта фактычна праверка таго, ці гатовыя людзі жыць і працаваць па-за межамі зямлі. Падчас палёту астранаўты правяралі сістэмы жыццезабеспячэння, сувязі, навігацыі і кіравання караблём. Частку манеўраў яны выконвалі ўручную. Гэта ключавы этап падрыхтоўкі да будучых высадак на месяц. Адным з напружаных момантаў сталі 40 хвілінаў за адваротным бокам месяцу, калі сувязь з зямлёю знікла. Але ўсё прайшло без збояў.
Гэта экспедыцыя не толькі пра навуку, але і пра людзей. На борце Арыёна было 4 астранаўтаў. Сярод іх першы афраамерыканец і першая жанчына, якія бралі ўдзел у такой місіі. Адна з самых вялікіх неспадзяванак, наколькі плаўнае было кіраванне. Мы ўсе чакалі, што палёт будзе па-сапраўднаму дынамічны, з вялікай колькасцю руху, але ўсё праходзіць вельмі гладка. Ёсць у гэтым палёце і беларускі след. Вядома, вучоны Барыс Кіт у свой час удзельнічаў у распрацоўцы ракетнага паліва і касмічных тэхналогіяў у ЗША. Менавіта такія распрацоўкі сталі асновай сучасных касмічных праграмаў. Чалавецтва разглядае месяц не толькі як аб'ект даследавання, але і як патэнцыйную крыніцу рэсурсаў. Напрыклад, гелій-3 – рэдкі ізатоп, які можа стаць ключом да бяспечнай тэрмаядравай энергетыкі. На зямлі яго фактычна няма, а на месяцы вялікія запасы. Кратары месяцу таксама крыніца рэсурсаў. Артэміс-2 – гэта толькі пачатак вялікага праекту. Наперадзе яшчэ амбітнейшыя планы. Ужо ў наступных місіях НАСА плануе высадзіць чалавека на месяц і стварыць там пастаянную базу. А месяц разглядаецца як плацдарм для палётаў на Марс. У найбліжэйшыя гады навукоўцы хочуць выпрабаваць новыя рухавікі і тэхналогіі, што дазволяць дабрацца да чырвонай планеты як мага хутчэй. Павел Алейнікаў, Андрей Сульжыц, Белсат. Неймаверна чакаем вось і на будучыню ўжо хутка. На сёння гэта ўсе навіны. Запрашаю заўтра спадарства на вячэрні эфір Белсату з падсумаваннем самых цікавых і важных падзей тыдня. Зычу вам у вялікую суботу спакойнага вечара і беражыце сябе.